Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна, мы абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы гэтае абмеркаванне з нашим гостем, палітолагам, экспертам па нацыянальнай бяспеке Александром Казаком. Прывітанне, Алесь. Прывітанне. Ну, нарэшце, першы раз у студыі Еўрарадыё, то ўсё не выцягнуць гэтага нашага шаноўнага эксперта на эфіры. Я думаю, што чаму апошнім часам было складана выцягнуць, мы таксама скажам, бо, здаецца, працаваў над монументальнай такой даследаваннем. Конечно, это же огроменное великое даследаванне, это же докторская праца, это, ну, не венец, але мы наближаемся да вось гэтага апагея. Хутка будзе абарона гэтай докторскай, таму будзе святы спакой. І я думаю, я уже буду крыху часцей тут разам з вами, але паглядзім. Добра, Алесь, давайте мы пачнем, можа быць, акурат такі з той тэмы, якую і запланавалі ад пачатку. Тым больш, што ёсць нагода, сёння раніцай прыйшла навіна пра тое, што вось гэты, хутчэй за ўсё, расійскі беспілотнік, ну, кшталту шахет, не шахет, но вось штосьці такого кшталту даляцела да Малдовы, плюс над адной з краінаў Балты ізноў ж такі гэты беспілотнік быў збіты авіяцыяй НАТО. То бок, што адбываецца? Вось гэтыя апошняга часу залёты у Беларусь расійскіх гэтых беспілотнікаў, гэта у адной вось гэтай іх парадыгме лётаюць, дзе хочуць па сваіх гэтых шахедных справах, ці вот што адбываецца? Цікава, ты, канешне, пытанне завярнуў, мне вельмі падабаецца, але справа ў тым, што колькасць гэтых залётаў дронаў на розныя тэрыторыі краінаў Балты, у тым ліку і ў Беларусі, гэтак далей, яна даволі моцна карэлюецца з тым, колькі дронаў паветранай прасторы паміж Украінай і Расіяй. Той бок, апошнім часам адна з самых вялікіх атакаў яна была прыкладна 1500 дронаў, 1500 дронаў. І калі мы перакладзем на пэўны такі каэфіцыент, што пэўны працэнт трапляе на тэрыторыю Беларусі, на тэрыторыю балтыйскіх краінаў і гэтак далей, то атрымаецца вось такая інтэнсіфікацыя, скажем так, залёта дронаў на гэтыя тэрыторыі. Ну і, канешне, гэта такое волей-неволей, але павелічэнне такое прасторы небяспекі ад гэтых дронаў, бо, канешне, з ударнай часткай дроны гэта толькі пэўная частка ад усіх дронаў, якія ляцяць, той бок гэта прыкладна толькі 30% з усіх, якія ляцяць, яны будуць з ударнай часткай. Але тым не менш ёсць такая пагроза, ёсць шанец таго, што, як то кажуць, гэты дрон дзе-небудзь впакуецца і наробіць вельмі вялікай шкоды. Що ж таки шмат дыскусій ідзе, наколькі гэтыя залёты, якія ёсць мэтанакіраваныя, наколькі ўсё ж таки вось такія выпадковыя, таму што калі яшчэ там больш за год таму пачаліся гэтыя залёты, я размаўляў на гэтую тэму з украінскім ізраільскім экспертам Ігалем Левіным і спытаўся, што адбываецца, можаце патлумачыць? Ён кажа, ну ты ж бачыш, што павялічылася колькасць як з аднаго боку, так і з другога. Дзе колькасць, там з'яўляецца і факт вот гэтага адкланення, не туды паляцеў, нешта там і ўсё такое. Але ўсё ж таки, ці можна ўсё спісваць на вот гэтую колькасць і там, скажем, не туды паляцеў, збіўся з курса, там, ці збілі з курса, ці можа быць мэтанакіраваныя залёты? Так, могуць быць мэтанакіраваныя залёты. Той бок, назіраліся сітуацыі, пра што таксама казалі розныя маніторынгавыя рэсурсы, што некаторыя дроны, напрыклад, на тэрыторыі Беларусі, ну, яны даволі свабодна праходзілі. І тое, што літаральна год таму адбылося над тэрыторыяй Польшчы, гэта быў мэтанакіраваны пралёт гэтых дронаў. Мы бачым, што некаторыя дроны прызямліліся ў ваколіцах Любліна, некаторыя даляцелі амаль што да самага Ольштына. Той бок тут справа, ну, разумееце, вельмі цяжка збіць дрон, каб ён аж так паляцеў. Ёсць там розныя метады пад назвай, напрыклад, спуфінг, калі падмяняюць гэтыя каардынаты, і дрон можа паляцець у зусім іншую тэрыторыю, але тут гаворка менавіта пра не выпадковасць, а мэтанакіраванасць. Але разам з тым, што я маю сказаць, усе гэтыя тэзісы пра мэтанакіраваныя ці не, іх вельмі цяжка праверыць, пацвердзіць або абрынуць, так направду.
Таму гэта трэба ўвесь час трымаць у галаве. Дрон ёсць дрон, і больш за тое, не заўсёды гэты дрон, які нам падаецца шахедам, можа быць фактычна шахедам, але я гэтую тэму развяю крыху пазней, бо напэўна мы да гэтага яшчэ дойдзем. Ну так, але я разумею, што калі мы гаворым пра залёты на тэрыторыю еўрапейскіх краінаў Балты, то там вельмі вялікая верагоднасць таких адмысловых мэтанакіраваных скіраваных залётаў, хаця безумоўна ёсць і такія залёты, якія там как бы сапраўды ляцеў куды-нибудь умоўна на Львоў, збілі, ну в сэнсе збілі з курса і паляцеў іншую. Але калі казаць пра Беларусь, вось тут ўсё ж таки ці можам мы казаць, што ёсць нейкія мэтанакіраваныя, ну ці могуць быць мэтанакіраваныя нейкія запускі, залёты, і калі ёсць, то з якой мэтай? Перадусім у апошні час, калі мы бачым, як ляцяць дроны па паўночнай частцы Украіны над Чарнігавам, над Чарнобылем, мы бачым, што яны ідуць уздоўж мяжы з Беларусі, яны не залетаюць нават на тэрыторыю Беларусі, пра што таксама некалькі разоў казаў вельмі шаноўны спадар Флэш. Гэта, можна сказаць, адзін з асноўных чалавекаў, які інфармуе народ пра тое, што адбываецца з дронамі пад рознымі вугламі насамрэч. Але навязваючы да таго, як дроны залеталі і пралеталі праз Беларусь, я не магу выключаць таго, што былі мэтанакіраваныя акцыі залёту гэтых дронаў на тэрыторыю, расійскіх дронаў на тэрыторыю Беларусі для пэўнага застрашэння, той бок ігра паміж Пуціним і Лукашэнкай. Я не хочу ні ў якім разе, як бы гэта зараз гучала, там выбяляць Лукашэнку ці нешта такое, але тое, што Расія можа весці сваю ўласную гульню і гэтыя дроны 1, 2, 3 могуць залетаць на тэрыторыю Беларусі мэтанакіравана, гэта таксама трэба мець на ўвазе. Навошта? Аказваць ціск. Безумоўна, для Расіі ёсць вельмі вялікая цікавасць у тэрыторыі Беларусі. Мы памятаем пачатак паўнамаштабнага ўварвання, якую вельмі вялікую, аграменную стратэгічную ролю адыграла Беларусь у гэтым усім. Акрамя таго, ёсць так званы, намагаемся прасоўваць гэта таксама аналітычную поп-культуру, тое, што калісьці было названа беларускі балкон, так і зараз. Гэты беларускі балкон, які ён дае беспасярэдні падыход на краіны Балты, як мы размаўлялі, Польшча, Украіна, і гэта вельмі вялікая такая прастора аператыўных магчымасцяў, з чым можна сапраўды працаваць. І упэўнены ў тым, што Пуцін, Крэмль зацікаўленыя ў тым, каб усё ж такі аказваць ціск на Беларусі, каб Беларусь пайшла разам з Расіяй зноў жа яшчэ раз атакаваць Украіну. То бок, таму што шмат хто сумняецца, вось, да прыкладу, Віталь Цыганкоў пастаянна ў нас тут прытрымліваецца такога меркавання, што Пуціну гэта не трэба з аднаго боку, з другого боку, што Лукашенко таксама будзе супраціўляцца усімі магчымымі сродкамі. Ну і ўвогуле ёсць как бы сумнеў, што Пуцін да гэтага падштурхоўвае. То бок, у вас как бы сумневы ў адваротны бок. Да, безумоўна, сумневы ў адваротны бок, і так знойдзем гэтую праўду і гэтую рэчаіснасць. Мне б, канечне, вельмі хацелася б пачуць у такіх дэбатах спадара Цыганкова, чаму ён так лічыць, бо это вельмі цікавы пункт погляду. Я ні ў якім разе не дэвальвую, бо мне сапраўды было б цікава пра гэта размаўляць. Вось. Але пры тым усім дроны ўсё ж такі лётаюць. Зацікаўленасць, на маю думку, у Беларусі ёсць як факт, але абсалютна магу пагадзіцца з тым, што для Лукашэнкі гэта не на карысць. Ён баіцца і, напэўна, адбіваецца усімі рукамі і нагамі, каб не ўвайсці яшчэ раз у паўнамаштабнае ўварванне, як гэта было ў 22-м годзе. Вы звярнулі увагу на тое, што дроны апошнім часам вельмі актыўна ідуць уздоўж беларуска-украінскай мяжы, залетаючы з тэрыторыі Расіі.
Я бачыў такое меркаванне прадстаўніка украінскіх войскаў, што яны часта апошнім часам не толькі ўздоўж мяжы лятуць, але і часцяком сталі ляцець праз тэрыторыю Беларусь. То бок наколькі на гэта на ваш погляд можа адпавядаць рэчаіснасці з аднаго боку, і ў працяг адразу Жыгар у нас у эфіры казаў, што па Беларусі расстаўленыя адмысловыя вось гэтыя вышкі, якія кіруюць, як яны там называюцца, это Ретранслятары. Да, ретранслятары гэтыя, і што яны працуюць, і магчыма сапраўды яны працуюць на тое, каб правільна кіраваць, то есть кіроўваць гэтыя дроны, якія ляцяць праз тэрыторыю Беларусь ва ўкраіну. Як вы паставіце да гэтай версіі? Адносна пралёту па тэрыторыі Беларусі. І гледзячы, што маецца на ўвазе пралёт на тэрыторыі Беларусі, калі яны пралятаюць маленечкі памежны кавалак, скажем так, даўжыня пралёту па тэрыторыі Беларусі гэта 1 кіламетр, ну то вельмі цяжка нават зідэнтыфікаваць, ці фактычна быў пралёт па тэрыторыі Беларусі, ці то не быў. Разам з тым, мне падаецца, што калі так сказалі, то, мабыць, напэўна, падставы да таго нейкія ёсць нейкая даказальная база, каб апераваць такімі тэзісамі. Што тычыцца гэтых вышак, безумоўна, ёсць вельмі вялікія падазрэнні пра тое, што вышкі стаяць і якраз такі дапамагаюць трымаць гэты сігнал, з-за чаго якраз такі дроны і ляцяць на гэтым украінска-беларускім памежжы на заходняй тэрыторыі Украіны. Але зноў жа вернемся да таго, што пра вышкі Украіна пачала казаць, калі я не памыляюся, яшчэ на пачатку гэтага года. Або ўвесне, дакладна не скажу, але дакладна была спасылка на тое, што яны зімой знайшлі доказы таго, што на тэрыторыі Беларусы знаходзяцца гэтыя вышкі, і калі я не памыляюся, спасылаліся амаль што ўсе на матэрыял каманды Інформнапалм. Яны хіба што адныя з першых пра гэта напісалі, задэтэкцілі, і пачалася разганяцца гэтая інфармацыя. Аднак тут крыху ёсць пэўная, я б сказаў, калізія, бо з аднаго боку украінскія ўлады пачалі казаць пра тое, так, вышкі там ёсць, з іншага боку казалі, што вышак уже няма, іх або ўнічтожылі, або іх там прыбралі, а тут раптам зноў кажуць, што ёсць. Разам з тым, гэтыя ретранслятары, гэта з таго, што, прынамсі, мне вядома, гэта даволі вялікая такая скрыня з антэнкамі, якую не заўважыць было б цяжкавата, і, адпаведна, праводзіліся пэўныя працы ў тым рэгіёне па мантажы гэтых скрыняў. Ну, усе пераважна кажуць, што яны стаяць на гэтых тэлефонных вышках. Той бок, павінны быць працы і ў тым рэгіёне, і па гэтых вышках. Магчыма, нехта з мясцовых гэта бы заўважыў. Таму, зноў жа, я вяртаюся да пытанняў даказальнай базы фактаў таго, што адбываецца. Той бок, ёсць, мабыць, пэўныя рэчы, пра якія не варта казаць публічна, калі там не можаце даказаць або нешта пакласці вось так вось рэчыўна. Пакуль гэтага рэчыўна няма, нагадваю, што мы знаходзімся ў рэгіёне, які зараз гарыць вайной, і розныя інфармацыі маюць розны падтэкст, кантэкст і розныя мэты. Калі казаць ўсё ж такі пра гэтыя залёты, мэта накіраваная, не мэта, але калі ляціць баявы беспілотнік з баявой часткай, і яго там збіваюць з курса, ён просто ляціць праз тэрыторыю Беларусі, там неважна, на Кіеў ці на Усть-Лугу якую-небудзь, і падае над беларускай тэрыторыі, ўсё ж такі падвышаецца небяспека, што калі-небудзь ён упадзе не ў чыстым полі ці ў балоце, а на вуліцу ці на дом. Наколькі гэтая рызыка сапраўды ёсць, і што ёсць супрацьпаставіць гэтаму беларускайму войску там ці там адмысловым сілам? З дронамі вельмі цікавая і даволі складаная штука насамрэч. Іх не заўсёды добра бачна ў радарах.
можам ісці ў гэтыя дзебрі радыёэлектроннай выведкі, барацьбы і гэтак далей. Гэта не тое, каб проста, і не заўсёды гэтыя дроны можа быць сапраўды бачна на радарах, скажем так. Але разам з тым, так, сапраўды ёсць вельмі вялікая пагроза таго, што аднойчы гэты дрон можа ўпасці на нейкі будынак. Безумоўна, усе гэтага не хочуць, каб яно так здарылася. І назіраецца тое, што беларускія ўлады у памеры магчымасці, падкрэсліваю, не заўсёды памеры магчымасці, але намагаюцца збіваць гэтыя дроны. Ёсць інфармацыя пра тое, што ляцяць верталёты, ляцяць самалёты на тое, каб збіваць. Гэта таксама непроста збіць. Едуць уазікі з турэлямі, вот этими ноу-хау беларускае. Цікава, ці гэта, наколькі гэта звязана са спадарняй Ціханаўскай і джипамі і турэлямі. Но там бы былі якія-небудзь, ведаеце, амерыканскія крупнакаліберныя кулемёты, а тут калашнікі. Чаму не? Чаму не? Але калі сур'ёзна, то менавіта вось такога, каб джипамі і кулемётамі пакуль не назіралася. Таму так, збіраюцца, намагаюцца збіваць гэтыя дроны. Часам атрымоўваецца, часам не атрымоўваецца, даходзіць інфармацыя пра тое, што дзесьці прызямліўся, дзесьці выбухнуў дрон на тэрыторыі Беларусі. Таму так, для беларускага грамадства ёсць у сувязі з гэтым небяспека. Усё ж такі, вось тэма цяжка выявіць іх, не бачна там асабліва на радарах. У гэтай сітуацыі ўсё ж такі ці ёсць што супрацьпаставіць? Вот што рабіць, калі колькі там Вальфовіч сказаў, што за апошні час заляцела, колькі там 100 там пад 200 там недзе там. Дык это тое, што Вальфовіч прыпісаў Украіне і тое, што яны заўважылі. А колькі не заўважылі, атрымліваецца, дык што там ужо лётаюць проста стадамі ў беларускім небе? Канечне, калі дрон падае і выбухае, то яго ўжо можна зідэнтыфікаваць, яго можна знайсці, гэта будзе чутно, людзі пачнуць тэлефанаваць, інфармаваць, канечне. Але тое, як пралятае гэты дрон, куды ляціць, ну, я, прынамсі, не маю нейкай веры да таго, калі беларускія ўлады кажуць, што бачуць усе гэтыя дроны кожнага. Гэта мне нагадвае тое, як літаральна пару дзён таму Пуцін сказаў, што у раён Белай цэрквы, куды прыляцеў той арешнік, прилетелі іх дроны і да міліметра ўсё замерілі. Я такі думаю, боже, якая у вас класная нанотэхналогія дронавая. Кітайцы абзаздросцілі. Я думаю, да. Але разам з тым, што гэтаму супрацьставіць, насамрэч крыху слабая ситуация с дронами. Чакайце, там же ж рассказывали ПВО сумеснае з Россией, ледзь не лепшае ў свеце, супер новыя, усе з руками хочуць оторваць гэтыя паланезы, нікому не прадаем, толькі сваім, потому что надо берагчы неба. Ну вот узгаданыя гэтыя уазікі з турэлямі калашніковымі. Ну прыкрытае неба, не? Ну глядзі, паланезам не саб'еш ты дрон. Не саб'еш ты дрон паланезам, бо это розныя рэчы. Але разам з тым, ляціць сабе такі дрон. Ракета яго збіваць, ракета павінна яго залочыць, пабачыць, нацэліцца, навесціся, выстраліць. А калі не патрапіць ракета і паляціць далей, то што, выбухне недзе ў паветры? Вельмі шмат пытанняў. І адзін з самых, скажем так, лепшых у дадзенай сітуацыі варыянтаў гэта збіваць з верталёта. Што таксама практыкуюць і украінцы, што таксама практыкуюць і беларускія ўлады. Збіваць такі дрон з верталёта. Пасадзіць, як калісьці паказвалі такі аналагов в мире нет, ружьё, якое садзіць дроны. Выбачайце, дрон тыпу шахед яно не пасадзіць, яно нават не даб'е гэтай хвалі да этого дрона. Збіваць нейкімі іншымі сродкамі. Я не ўпэўнены, што Беларусь на дадзены момант, не ўпэўнены, я крыху лукавлю тут, канешне, але я не ўпэўнены, што Беларусь дыспануе такімі сродкамі, якія змогуць збіваць дроны, і што гэтыя сродкі нашмат лепей, чым тыя, якія знаходзяцца зараз у Расійскай Федэрацыі. А мы бачым, што гэтыя дроны далятаюць і ў Піцер,
і далёка-далёка за Піцер. І пры тым усім, што гэта расійская федэрацыя, якая не шкадуе грошай на абаронку, зараз усё завязана гэтай абаронцы на супрацьпаветранай абароне супраць дронаў, і ў іх усё роўна прылятае. Я сумняюся, што менавіта Беларусь мае нешта лепей, чым маюць расіяне. Так у мяне такое ўвогуле ўражанне склалася апошнім часам, што такую стратэгію, тактыку ваенную антыдронавую лукашэнкаўскае войска выбрала такое сабе. Ну, тут мы палітыкай не інтарэсуемся, наша хата з краю, ляціць сабе дрон некуды па сваіх дронаўскіх дзелах, хай сабе і ляціць, а мы тут вось адзін бамбук пакурываем. І ведаю, што і ў пэўнай ступені я пагаджуся. Але разам з тым, калі гэтыя дроны ляцяць у кірунку той жа самай Польшчы, Літвы, Латвіі, Беларусь намагаецца інфармаваць. І гэта не тое, што там хто заўгодна з беларускіх уладаў сказалі: да мы там ім пазванілі, а ў них там роумінг, дарагія званкі, а мы ім сказалі: у вас там 4 дроны летят. Нет, это пацверджваецца еўрапейскімі уладамі еўрапейскіх краінаў, балтыйскіх краінаў. Яны кажуць: так, сапраўды прыйшоў сігнал з боку Беларусі, што ў ваш бок ляціць дрон. І ўсё. Ёсць небеспадстаўнае падазрэнне, што менавіта калі дрон ляціць у нейкія густанаселеныя рэгіёны на тэрыторыі Беларусі, то ён, адпаведна, намагаюцца збіваць, пра што я таксама раней казаў. Ну добра, давай трошку да іншай тэмы. Вот акурат такі вожык патрыёт дае мне пас, каб я адправіў мяч табе. Апошнім часам моцна нарастала увага Украіны да сітуацыі ў Беларусі. Рыторыка накалялася, але цяпер нібыта адбылася разрадка. Ці сапраўды можна так сказаць? То бок тая пагроза, якая нарастала, павялічвалася і вымусіла выходзіць з заўвагамі, папярэджаннямі, пагрозамі, пачынаючы там з Зеленскага, Сырскага, Мадзьяра і працягваючы Макронам, яна што, ўжо ўсё знікла, няма? Ці ж як ты ацэньваеш сітуацыю? Я б у гэтай сітуацыі звярнуўся да нашага з табой вельмі добрага сябра, які займаецца гэтымі пытаннямі Беларусі і таксама Украіны. Я думаю, спадар Магда нашмат лепей скажа, што там адбываецца зараз у Кіеве. То бок ты выводзіш усё гэта на палітычную плоскасць, а вайсковыя... Так. То бок менавіта вайсковай пагрозы падставаў казаць, нешта сцвярджаць, што там нейкія там войскі, перасоўванне, пагрозлівыя вучэнні, там ці яшчэ што. Ну, глядзі. Давай возьмем 22 год. Вось ва ўсіх 22 год гэта вось узялі, напалі і пайшло-паехала. Але справа ў тым, што перад гэтым яшчэ некалькі месяцаў адбывалася канцэнтрацыя войскаў. Праўда? Праўда. Той бок лагістыка, назапашванне гэтых войскаў, падвоз, стварэнне інфраструктуры адпаведнай і гэтак далей. І на самым апошнім этапе маляваць гэтыя тактычныя знакі на бартах тэхнікі. Але зараз гэтага не было. Зараз не назіралася нейкай канцэнтрацыі войскаў, нейкіх такіх перасоўванняў. Калі пачалі казаць пра тое, што, напрыклад, на памежных тэрыторыях з Украінай там будуюць нейкія фартыфікацыі, гэта будаваліся проста дарогі звычайныя, плюс будавалася дамба для того, каб не было падтапленняў у рэгіёне якраз. Таму нейкай надзвычайнай актыўнасці не назіралася. Але справа ў тым, што Украіна зараз не мае ніякай веры да Беларусі і да беларускіх уладаў. І это відавочна, бо Беларусь зрабіла вельмі вялікую бяду, вельмі вялікую крыўду для Украіны. Гэта абсалютна зразумела, чаму менавіта такія паводзіны. І яны з таго, што не маюць такой веры, яны на кожную сітуацыю глядзяць вельмі так балюча рэагуюць, вельмі завострана рэагуюць. Любы край, любая краіна, яна мае свае вайсковыя вучэнні. І вельмі часта гэтыя вучэнні адбываюцца па плану. Ну, войска любіць планы.
Вот і ўсё. І калі вучэнні адбываюцца па плане і нічога надзвычайнага не адбываецца, вельмі цяжка казаць пра нейкія канкрэтныя пагрозы. Канешне, у навуцы вось мы пачалі з доктарскай, вось я зараз таксама адыду ў гэтае пытанне навуковае. Ёсць такая штука, якая называецца дылема бяспекі. Той бок, калі ты раптам, як мой сусед, пачнеш купляць зброю, я пачну думаць, а чаго гэта ён купляе зброю? Што это ён хоча рабіць? Куплю-ка і я троху. А ты такі, ну я так купіў, бо мне трэба, а ён навошта? Мабыць, будзе бойка. І вот так эскалацыя, адна за адной. І это вось такая дылема гэтай бяспекі. І з-за таго, што няма веры Беларусі з боку Украіны, беларускаму рэжыму таксама, адбываецца такая рэакцыя. Плюс гэта мы зараз выдатна бачым, як адрозніваецца палітыка Украіны адносна Беларусі і беларускіх дэмакратычных сілаў. Класна я падвёў да апошняй паездкі. Вот, я таксама так думаю. І з таго і прыцягваецца ўвага да таго, што адбываецца ў Беларусі. Маўляў, не забывайце, у нас як бы у украінцаў з Беларусю амаль 1000 кіламетраў сумеснага кардону, таму давайте не забывацца, і тут Лукашенко можа вытваряць розныя справы, а яшчэ ён вельмі моцна залежны ад Расійскай Федэрацыі, і ўвогуле для нас это пагроза, і таму давайте-ка з гэтым асцярожненька. Ну і вядома, медыа вельмі добра спрацавалі. Усе хацелі набраць гэтую тэму ай-яй-яй, з Беларусі зноў рыхтуецца нападзенне, і таму адбыўся такі разгон вельмі моцны у медыа, там мы падключыліся канкрэтныя персаналіі, таксама я ўжо пальцам тыкаць на канкрэтных людзей не буду, якія казалі пра тое, што лясы закрываюцца і што это ўвогуле канец фільма. Вось, так. Ну, то бок падстава апроч палітычных нейкіх разваг. Ну да, дарэчы, і Евген Магда, іншыя палітолагі выказвалі, што можа быць такой нагодай для такой рыторыкі Кіева стала некалькі фактараў. Ну, па-першае, вось гэтая спроба праз перамовы Вашынгтона выцягнуць рэжым з ізаляцыі, то бок надаць яму пэўную легітымнасць з аднаго боку, з другого боку з жадання еўрапейскіх краінаў пачаць перамовы з Пуцінам. Ну, а перамовы, чым это ўсё можа скончыцца, дзе там будзе месца Украіны, то бок палітычныя больш аспекты. Я мяркую, што так, перадусім гэта палітычныя аспекты, але вось добра, што узгадаў якраз пра перамовы з еўрапейскія з Расіяй і за Вашынгтон таксама. Для расіян вельмі істотная Беларусь. Чаму? Добра, ўжо там беларускі балкон, мы гэта ўжо ўзгадвалі. Але на тэрыторыі Беларусі знаходзіцца даволі два вельмі істотных вайсковых аб'екты расійскія. Ну, па вялікім рахунку, адзін радар і адна радыёстанцыя. І ёсць такая штука, якая у тым ліку і в народзе называецца вот это вот знешняе кольцо паветранай абароны. Памятаеш, некалькі год таму украінцы дронамі, дарэчы, выключылі радар в Армавире. Вот это вот таксама частка. Вот этот радар — это частка этой системы. Толькі справа ў тым, што той радар, які стацыянуецца ў Беларусі, ён пакрывае сваім променем, сваім вот этим вот рэгіёнам, які ён можа сачыць, ён пакрывае амаль што ўсю Еўропу да ўзбярэжжа Галандыі, Нідерландаў і Нарвегію. Той бок, па вялікім рахунку, радар бачыць амаль што ўсе пералёты чаго заўгодна ў гэтым прамежку. І калі такі радар выключыцца, то атрымоўваецца вельмі вялікае акно, дзе фактычна падлёт да Масквы пару хвілінаў і зарэагаваць яны ніяк не змогуць. І таму трэба або будаваць нешта альтэрнатыўнае на тэрыторыі Расійскай Федэрацыі, або трымацца таго, што ўжо ёсць. І таму для расіян Беларусь вельмі-вельмі
важна. Тую радыёстанцыю яна падтрымлівае сувязь з подлодкамі амаль што па самай берага штатаў, нават крыху далей. Вілейцы, да. І это вельмі два такія істотныя аб'екты, на якія яны звяртаюць увагу. Але разам з тым амерыканцы пачалі палітыка Трампа пачынаць нейкія там размовы з Беларусю, і гэта успрымаецца для украінцаў як пэўная пагроза. Бо пра што будзе ісці гаворка амерыканцаў з Беларусю? У першую чаргу бізнес, дзіл і гэтак далей, санкцыі, палітвязні. Але разам з гэтым, вось як я ўжо сказаў пра санкцыі, калійныя угнаенні, якія даволі патрэбныя штатам, але ж іх трэба будзе неяк весці. І на гэтым як-небудзь весці я паставіў шматкроп'е, і няхай кожны сам сабе ўжо дадумвае гэты кірунак, што рабіць далей. Вот весці самы просты, танны і зручны варыянт праз Клайпедскі порт, дзе ў Беларусі таксама ёсць свой тэрмінал. Здавалася б, мірыся, спрабуй там неяк там залагодзіць, там яшчэ што-небудзь. А тут, вось мы бачым, гэтай ноччу ізноўку спыняў сваю працу Віленскі аэрапорт з-за гэтых метэазондаў, якія лятуць з краіны, дзе ўсё пад кантролем. Уявіць сабе, што там вот нейкі там, знаете, такі гэты кантрабандыст такі вот вырашыў, да шо мне там гэтыя памежнікі, што мне Віце Лукашэнкі спецназ, это ці як ён там называецца, это памежных войскаў, шо хачу, то і варачу, і запускае гэтыя метэазонды. Не, то бок навошта? Вот як ты ацэньваеш з пункту гледжання нацыянальнай бяспекі гэтыя закіды, захады ў дачыненні Літвы? Глядзі, бізнес ёсць бізнес. У апошні час, як пачалася ўся гісторыя з метэазондамі, вельмі хутка знікла ўся тэматыка фураў з нелегальнымі сігарэтамі. Крута. Вось і табе яшчэ адзін такі пунктик на тое, чаму это ўсё ж такі сямейны лукашэнкаўскі бізнес гэтых шароў. І, конечно, это ўсё пагроза для Літвы, для Латвіі, для Польшчы. Вельмі непрыемна, калі лятае невядома што, кантрабанднае, плюс на тэрыторыі тваёй краіны яшчэ это пад'язджаюць, нейкія людзі забіраюць і перапрадаюць. Бо гэтым разам гэта папіросы, а што можа быць наступным разам? Гэта таксама адкрытае пытанне. Пазіцыя, што Літвы, што Латвіі, яна была даволі адназначная адносна Беларусі, што гэта не ў іх нацыянальных інтарэсах ісці вось на такія аднабаковыя саступкі з боку Літвы і Латвіі, то бок павінен быць такі дыялог, размовы і сумеснае паніжэнне гэтай эскалацыі. Той бок не тое, што вы тое, мы тое, а такі разам адначасова і давайте вырашаць гэтую праблему. І, канешне, як я казаў, што ва ўкраіне няма веры рэжыму Лукашэнкі ў Еўропе таксама. Чаму? Таму што ўсе ўжо за апошнія 6 год адчулі, што такое рэжым Лукашэнкі. То бок, калі гэта была некалі абстракцыя, то зараз гэта ўжо больш такая рэчаўная з'ява. І разам з тым прыходзіць паціху разуменне таго, што Лукашенко гэта чалавек, які сваю ўладу пабудаваў на крыві, на забойствах, на рэпрэсіях. І калі чалавек больш за 30 год так усё будаваў, то шанец на тое, што ён раптам змяніўся, ён мінімальны. Гэта не гісторыя пра ката Леапольда. Калі яшчэ казаць пра тое, што адбываецца у Беларусі у гэтым такім бяспекавым накірунку, пастаянна праводзяцца нейкія
вучэнні гэтых рэзервістаў там ці яшчэ што-небудзь, ідуць размовы, што гэта такім чынам ўсё ж таки ідзе нейкая падрыхтоўка да вайны. С аднаго боку там грамадства рыхтуе, з другого боку той же самы узгаданы нами ўжо сёння Жыгар расказвае, што інфраструктурна таксама ідзе там розная падрыхтоўка. Ну я уже не кажу про заводы, вытворчасць, якая дзесьці там скіроўваецца на выраб вайсковай прадукцыі, пакуль што на патрэбу Расіі, каб зарабляць кровавыя 20 баксаў, умоўна кажучы, але у той же час у пэўную сітуацыю оно можа працаваць і не толькі для Расіі, ну там ці, скажем так, все ж таки выкарыстоўвацца. То бок на твой погляд, што адбываецца? Ідзе падрыхтоўка, не ідзе, да чаго, абароны, нападу ці чаго? Я не думаю, что ідзе, скажем так, дакладна адбываюцца так званыя працэсы. І працэсы можна рабіць любыя. Але які ёсць сэнс і мэта гэтых працэсаў? Той бок, можна сотні разоў прыводзіць армію, стан баявой гатоўнасці, праводзіць мільярды вучэнняў, колькі заўгодна. Можна колькі заўгодна развіваць той інтэграл і МЗКТ і прадаваць расіянам. Але вельмі цяжка казаць пра тое, што гэта ўсё для того, што Беларусь ужо гатова ўваходзіць у стан вайны, ваяваць, што вось ужо аўтаматы раздалі, ужо стаяць і цэляцца. Маюць быць, як ужо раней узгадваліся гэтыя падрыхтоўкі ў выглядзе перакідвання войскаў, лагістыкі і так далей. Той бок тое, што адбываецца па развіццю інфраструктуры, ну раю глянуць у дакументацыю. Пэўная частка з развіцця гэтай інфраструктуры яна была запланаваная даўно. Больш за тое, некаторыя з іх нават да 2020 года. І таму казаць адназначна пра тое, што вось-вось-вось Беларусь ужо будзе атакаваць. Розныя людзі могуць так казаць, але я так казаць не буду, прынамсі пакуль што, бо я не бачу гэтых прыкметаў да такой падрыхтоўкі. Але разам з тым зноў жа вяртаемся ў той арешнік, у МЗКТ, у інтэграл, у Белома, Вавілаўскі завод. Той бок яно ўсё працуе, яно ўсё працавала, яно набірае свае абароты таксама, яно развіваецца, таму што ну каму вайна, каму і маці родная. Ну калі зарабіць, да, гэта можна казаць там пра цынізм, там пра меркантыльнасць, там неважна на чым, але вот зарабіць пэўныя грошы з аднаго боку гэта да, таму што ну ваенка, абаронка працуе ну глядзі, ну зарабіць і вось гэтае вось усе пытанні. Калі мы падыходзім да гэтага з пункту погляду вось гэтай рэальнай палітыкі, да, вот такого рэал-палітік, ну то як Беларусь прадавала ў 2014 годзе і Расію ў Украіне, і туды і сюды, ну зараз в Украіну прадаваць троху, як то кажуць, не камільфо, таму прадаюць на Расію, тым больш што завязаны на Расіі, тым больш што і Расія крэдытуе, а потым раптам што не так. І той бок, як калісьці было мною сказана, беларускі рэжым адначасова з'яўляецца і вельмі вялікім хаўруснікам Расійскай Федэрацыі і нават крыху закладнікам. Бо калі эканоміка твоей дзяржавы на 85-90 амаль што адсоткаў завязаны на гаспадарцы Расійскай Федэрацыі, на яе банках, ну то ёсць пэўныя падазрэнні на то пра тое, наколькі ты ўсё ж такі свабодны ў сваіх дзеяннях і ў сваіх рашэннях. Таму калі мы вяртаемся ў гэтае пытанне рэал-палітік, вот просто у вакууме на гэта паглядзім, то да, яны прадаюць, і таксама ёсць вельмі шмат фірмаў польскіх, французскіх, ізраільскіх, амерыканскіх, якія спакойна прадаюць таксама свае прадукты і в Украіне. Таксама. Вось той бок гэта так з іншага боку. І, канешне, з нашай перспектывы, з перспектывы таго, хто ахвяра, а хто злачынец, гэта, безумоўна, дрэнна.
абсолютно згодны, і Карфаген должен пасть, але разам з тым з пункту гледжання беларускіх уладаў было б нават крыху глупа, калі б яны не прадавалі гэтым, не займаць гэта, калі глядзець рэалістычна, без такіх эмацыйных падыходаў, хаця зноў жа падкрэсліваю, мы выдатна ведаем, хто з'яўляецца ахвярай, а хто з'яўляецца агрэсарам і вінавайцам. Ну так, не будем показывать пальцем у бок Москвы и Путина с их імперска-фашысцкімі амбіцыямі, але на завяршэнне ўсё ж таки вось гэтая тэма, калі, як ты кажаш, ўсё ж таки у пэўным сэнсе Лукашенко рэжым і закладнік Крымля і ўсяго астатняга. Калі вот вяртаюся да тэмы, што Путін ўсё ж таки штурхае і ці там прымушае Лукашенку больш шчыльна ўцягнуцца ў гэтую акупацыю Украіны, чым Лукашенку ваяваць? Вот сапраўды ёсць такія войскі, якія ён можа туды скіраваць. Там мы ведаем, там колькі агулам беларускае войска налічвае, але хто? Срочнікі? Ці хто? АМАП, который умее вельмі добра там беззбройных студэнтаў і пенсіянераў разганяць, ён там пойдзе на украінскіх ССОшнікаў. Глядзі просто якая справа. Я скажу спачатку даволі агульна, а потым канкрэтна. Параўноўваючы досвед Украіны і украінскіх вайсковых, калі яны прыязджаюць на вучэнне да розных вайскоўцаў з розных краінаў, ёсць, не скажу пропасць, але ёсць даволі вялікая розніца паміж тым вайсковым досведам і тактыкамі, якія выкарыстоўваюцца рознымі гэтымі краінамі, куды прыязджаюць украінцы, і украінцамі. Рэальная вайна на крыху іншая. І Беларусь вельмі моцна скарысталася на ўсёй гісторыі з вагнераўцамі і пасажырам Прыгожыным, калі яны забралі вагнераўцаў і пачалі выкарыстоўваць як такой сродак ведаў. Але зноў жа гэта так званыя нестрэленыя вайскоўцы без баявога досведу. І таму нават калі мы робім вельмі вялікую тэорыю, калі возьмуць нейкую там самую лучшую элітную спецуру беларускую для того, каб яна удзельнічала ў новай хвалі агрэсіі, я думаю, страты будуць каласальныя. Больш за тое, я здагадваюся, што беларускія вайскоўцы таксама гэта разумеюць. І таксама гэта вельмі не хочуць. Мяркую, Лукашенко таксама гэта разумее. Але за такой сітуацыі, якая зараз адбываецца ў рэгіёне, і гэтай маніякальнай мілітарызацыі беларускага грамадства, мы маем гэтых срочнікаў, рэзервістаў, вучэнні, гэтыя беганні па крамах з макетамі аўтаматаў і іншае. Таму ёсць вельмі вялікая розніца, агромная пропасць паміж украінскім досведам і паміж беларускім досведам. І вяртаючыся да таго, а кім ваяваць, я думаю, што адсотак тых, кім можна ваяваць, ён малы, а тых, хто можа ваяваць, сярод гэтых яшчэ меншы. Ну і з улікам таго, што як правильно сказаў Зеленскі, варта толькі рыпнуцца ў бок Украіны, там, я не ведаю, там, войскамі, там, діверсантамі ці яшчэ што-небудзь, яны нават не будуць людзей пасылаць, дастаткова будзе іх беспілотнікаў, фламінга і ўсяго астатняга. Так, пра фламінга гэта ўжо асобная тэма, але дронамі я образна сказаў. Да, дронамі паралізаваць энергасістэму Беларусі з'яўляецца магчымым. І Лукашенко гэта таксама выдатна разумее. Да, далятаюць да Усть-Лугі, далятаюць невядома там на Урал, дуж да Драздоў, то дакладна далятуць, калі што. Та там і ад Драздоў недалёка таксама. Дзякуй вялікі. На жаль, завяршаем сённяшнюю нашу размову, але, як паабяцаў Алесь, будзем часцей сустракацца, глядзіш, бліжэйшым часам. Так што дзякуй вялікі.
палітолог і эксперт по нацыянальнай бяспецы Александр Казак быў у эфіры Еўрарадыё. Слухайте, глядзіце, подписывайтеся на наш YouTube канал, ставьте свае падабайкі, націскайте на званочак, расширвайте, калі для вас гэта бяспечна. До сустрэчы, жыве Беларусь.